Які толк Беларусі ад еўрапейскага звязу? Што трэба было б зрабіць, каб да яго далучыцца? І што гэта дало б беларусам? Гэтую тэму нам, як звычайна, падкінулі прапагандысты. Справа ў тым, што еўрапейскія лідары вырашылі пачаць перамовы з Украінай і Малдовай аб далучэнні да еўразвязу і надаць Грузіі статус кандыдата. І тут пачалося. Евросоюз – это боль, это смерть, это убийство наших людей, это глобальная трагедия. Хотя калісьці было и так. Евросоюз – это опора планеты. Як той казав, не все так однозначно. На гэтым тыдні у пропаганды был сапраўдны челлендж. З аднаго боку, яны мусілі доказывать, что Захад уже высмактаў з постсоветских краін все найлепшее, и тому бедное и гаротное, яны просто никому не потребные. Какой Европейский Союз? Что за сказка? Большинство украинцев уже, как беженцы, рабы, находятся в Европейском Союзе. Кто не погиб на фронте? О какой Европе можно говорить? То же самое Грузия. Что за сказка? Грузия будет в Европейском Союзе. Але одночасово треба было доказывать, что и от самого Евразвязу уже практически ничего не засталося. Европа – это продавцы воздуха, как и США. Продавать для Украины нечего. Предложить для Украины нечего. То есть денег у Европы особо нет, перспектив экономических нет. А теперь факты. Валовый внутренний продукт Европейского связа у 23-м годе склал больше, как 18 триллионов доляров. Для сравнения, в Упросе яжно у 10 разов меньше. А ресурсы ж не поравнальные. Да что казать, навод валовый внутренний продукт Италии больше, чем у России. На европейский звяз припадае 14% сусветнага гандлю таварамі. Гэта другое месца ў свеце, трошкі менш, чым у Кітая, але больш, чым у США. Нават Лукашенко гэта разумеў у адрозненні ад сваіх прапагандыстаў. Я категорически против распада Европейского Союза и ослабления Европейского Союза. Гэта не дзіўна. Для Беларусі Еўразвяз доўгі час быў другім гандлёвым партнёрам пасля Расіі. У лепшыя часы, як у 2012 годзе, гандлёвы абарот складаў амаль 27 мільярдаў даляраў. На Еўразвяз прыпадала, толькі ўявіць, амаль палова ўсяго беларускага экспарту. Каб наблізіць да сябе былыя постсавецкія краіны без канкрэтнай прапановы далучэння, Еўразвяз стварыў у 2009 годзе адмысловую праграму «Усходняе партнёрства». С самого початку она включала у себя Армению, Азербайджан, Беларусь, Грузию, Молдову и Украину. Але с 21 года удел Беларуси у ее был припынен. Вот как сегодня про это каже пропаганда. Звездочки, этот флаг, это символика Евросоюза, сколько бы они ни пытались у нас здесь продвигать все это, совали эту символику на любую табличку, где там чуть-чуть помогали, они всегда... 3 копейки дали там и... Да. Раней стяги Еўразвязу нікому ў Беларусі не заміналі. Напрыклад, імі цалкам шчыра і ахвотна махалі дзеці іўеўскай школы-інтэрнату, на рамонт якой Еўразвяз прызначыў 768 тысяч еўра. Гэта палова ўсяго беларускага экспарту ў Венесуэлу за 21 год. Плануецца, што іўеўская школа-інтэрнат стане пляцоўкай для навучання дзяцей прынцыпам абыходжання з энергіяй. Гэта эпізод з відэа прадстаўніцтва Еўразвязу ў Беларусі. Менавіта дзякуючы дапамозе Еўразвязу навучальную ўстанову цалкам мадэрнізавалі. У будынку зрабілі цеплаізаляцыю, замянілі вокны, дзверы, трубы, сістэму вентыляцыі і асвятленні на энергазберагальнае. Таксама ўстаноўлены сонечныя батарэі для падагрэву вады. Будуць ужытыя іншыя энергаэфектыўныя альтэрнатывы. Калі вы думаеце, што гэта нейкі ўнікальны выпадак, ідзем далей. Еўразвяз выдзеліў 4,5 мільёна еўра на будаўніцтва дарогі ў Камянецкім раёне, пісала ў сакавіку 2020 года агенцтва «Белта». Пісала «Белта» і пра ўласны ўклад дзяржавы. Са сродкаў Рэспубліканскага дарожнага фонду выдзелілі сродкі ў памеры 10% кошту праекта. Каб вы разумелі, што значыць сума 4,5 мільёна еўра, увесь беларускі экспарт у Кенію склаў у 2021 годзе менш за 3 мільёны еўра. Гэта тая самая Кенія, пра супрацу з якой прапаганда трубіць увесь апошні месяц як нешта неардынарнае. У рамках праграмы «Усходняе партнерство» Беларусь атрымывала большыя сумы, не робячы проста нічога. Вось як гэтую супрацу з «Усходнім партнерством» 2 гады таму згадваў аналітык Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі Андрэй Ягораў.
яно задавала асноўную дынаміку ў адносінах паміж Беларусю і Еўрапейскім саюзам і скіравана была на дапамогу развіцця Беларусі ў самых розных галінах, ад эканомікі, належнага кіравання, экалагічных пытанняў, сувязяў паміж людзьмі, пытаннямі навукі, культуры, адукацыі. То бок, гэта вельмі такая комплексная праграма, дзе Беларусь атрымоўвала вельмі шмат наўпроставай дапамогі ад Еўрапейскага саюза, інстытутаў Еўрапейскага саюза. Гэта ў апошнія гады вымяралася прыкладна там 30 мільёнамі на год у агульнай структуры кааперацыі, ну, дзе самыя розныя праекты укладаліся. Гэта, ну, такая проста грантавая дапамога, то бок гэта не крэдыты, якія атрымоўвала Беларусь, а проста як бы дапамога ў мэтах развіцця. Яшчэ раз. 30 мільёнаў еўра штогод проста у якасці падарунку. Ні за што. Три копейки дали там. Да. Была, напрыклад, праграма «Спрынг», накіраваная на развіццё эканамічнай ініцыятывы ў Беларусі. У гэтай праграме Беларусь атрымлівала па 14 мільёнаў еўра. Яны ішлі часткова на мікракрэдыты, дзякуючы ім павышалася якасць персаналу, прадпрыемстваў, ствараліся цэнтры развіцця прадпрымальніцтва ў рэгіёнах. У гэтай праграме таксама актыўна ўдзельнічалі мясцовыя ўлады. А вось яшчэ адна праграма за еўрапейскія грошы ў Полацку, пра якую расказваў з гонарам мясцовы тэлеканал. В Полоцке началась реализация проекта «Горсвет». Это один из самых крупных проектов, который выполняет Полоцкий райисполком совместно с фондом «Интеракция». Финансируется он Европейским Союзом. Общая сумма средств будет потрачена на этот проект там, порядка 1 600 000 евро. И где-то 1 300 000 это деньги Евросоюза. Каб вы не забылися, 1 600 000 евро дал Евразвяз, а 300 000 – белорусская держава. За гэтыя грошы обновили освятление на звышек 30 центральных вуліцах города. Установили амаль 2000 светлодыодных святильников, десятки новых шафов кіравання. Заменили 310 опор. Агулам проклали 50 километров изоляванных проводов, яким зараз не страшные природные катаклизмы. Гэта придумали не мы, так писала газета «Советская Беларусь», друкаваный орган администрации президента. А вось як цешыліся тады мясцовыя чыноўнікі, а побач з імі і прадстаўнікі еўразвязу. На раз, два, три. Включаем. Долго загараецца что-то. Мне надо сильнейшее. Сёння націскаць больш няма на што, бо праекты згорнутыя. Таму сёння прапаганда намагаецца пераканаць беларусаў, што невялікая страта, падумаеш, еўразвяз. Ну, посоветуем им, что, включать голову и батарею потеплее. Ехать, да? К нам зима. Учиться. Дарэчы, правучыцца. Была і еўрапейская праграма падтрымкі навуковых даследаванняў Horizon. За 6 год беларускія навукоўцы атрымалі ад еўразвязу амаль 7 мільёнаў еўра. Сярод атрымальнікаў дапамогі – акадэмія кіравання пры прэзідэнце. Дзесьці каля 50 праектаў было рэалізавана ў рамках гэтай праграмы. Навошта еўразвяз усё гэта рабіў? Адкажа Андрэй Ягораў. Агульная праграма палягае на тым, каб падвысіць устойлівасць гэтых краінах, іх эканамічны дабрабыт і развіццё, таму што, ну, як я гэта заўсёды тлумачу, што чым больш развітыя і стабільныя краіны, чым больш іх недабрабыт на мяжы з Еўрапейскім Саюзам, тым лепш у прынцыпе самому Еўрапейскаму Саюзу. Гэтыя краіны не ствараюць там для іх праблемаў, там не стварае там міграцыйны ціск там дадатковы для гэтага, і гэта проста больш стварае больш надзейныя ўмовы кааперацыі. Ну, гэта от як вы жывеце з суседзямі сваімі, у вас у кватэры ўсё добра, але калі разам з вамі на пляцоўцы жыве хтосьці, чыё жыццё не надта ўпарадкавана, то гэта стварае вам праблему. Чаму гэтыя праекты прыпыніліся? Усё пачало пагаршацца пасля сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Насілля супраць пратэстоўцаў, больш як 1000 палітвязняў і рэпрэсій, якія не спыняюцца ў Беларусі дагэтуль. У траўні 2021 году Еўразвяз замарозіў пакет у памеры 3 мільярдаў еўра, які ў яго быў гатовы для Беларусі. Літаральна праз пару месяцаў пачалося тое, ад чаго засцерагаў наш эксперт. Беларусь пачала эміграцыйны ціск пры дапамозе мігрантаў з Афрыкі і блізкага ўсходу.
пікантнасць сітуацыі ў тым, што дзесяцігоддзямі Лукашэнка атрымліваў акурат ад еўразвязу грошы на ўмацаванне мяжы. З 2001 па 2012 год падтрымка еўразвязам Беларусі ў галіне інтэграванага ўправлення межамі склала прыкладна 47,5 мільёнаў еўра ў выглядзе двухбаковай дапамогі. Дзясяткі мільёнаў вылучаліся і пасля. І гэта толькі тэхнічная дапамога. Былі праграмы з заключэннем дарог Беларусі ў сістэму ключавых транспартных артэрыяў еўразвязу. Тут Беларусь атрымлівала інвестыцыйныя праекты, якія дапамагаў рэалізоўваць Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця або іншыя фінансавыя інстытуты. За гэтыя грошы, напрыклад, аднаўлялася дарога М7. Праект на суму 110 мільёнаў еўра ад Еўрапейскага інвестыцыйнага банку быў прыпынены ўвесну 2021 года ў сувязі з палітычным крызісам у Беларусі. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця выдзяляў грошы на рэканструкцыю 12 мастоў. У інфраструктуру дарог збіраліся інвеставаць больш за 250 мільёнаў даляраў. Беларусь магла падтрымаць значна больш ад еўрапейскага звязу, але ўлады гэтага проста не хацелі. Ёсць нейкія агульныя рамкі, якія заўсёды вызначаюць глыбіню кааперацыі паміж краінамі ўсходняга партнёрства і Еўрапейскім саюзам, звязаныя з асноўнымі умовамі там правоў чалавека, дэмакратызацыя і увогуле амбіцыя гэтых краінаў да больш шчыльных узаемаадносінаў з Еўрапейскім саюзам. І таму вось гэта умовы перадвызначалі, што Беларусь не, нават пры дынаміцы развіцця адносінаў у апошнія гады перад палітычным крызісам 2020 году яна атрымала менш, чым усе астатнія краіны ўсходняга партнёрства, можа за выключэннем Азербайджану. Тым не менш, гэта даволі сур'ёзныя рэсурсы, якія ішлі ў Беларусь. Акрамя гэтага, таму вот гэты умовы яны базавыя, таму мы атрымоўвалі менш. Але дагэтуль мы гаварылі пра плюсы для Беларусі толькі ад праграмы «Усходнія партнерства». Краіны, якія прынялі рашэнне далучыцца да еўразвязу, рэфармуюць свае сістэмы, змагаюцца з карупцыяй, дбаюць пра незалежныя суды, правы чалавека і падзел улады, маюць ад еўрапейскага звязу ў тысячы разоў больш. За 19 год у еўразвязе Польшча атрымала ад Брусэля 157 мільярдаў еўра. Гэта не гандаль, а менавіта проста дапамога на развіццё, на дарогі, школы, шпіталі, адукацыю, усялякую інфраструктуру. Гэта тое, што робіць жыццё палякаў камфортным і бяспечным. З 2014 года па 2020 Літва атрымала з бюджэту еўразвязу амаль 13 мільярдаў еўра, а з 2021 па 2027 атрымае 14,5 мільярдаў. Да ўсяго гэтага трэба дадаць вялізны еўрапейскі рынак, да якога маюць доступ усе краіны супольнасці, свабода перамяшчэння людзей і тавараў і свабода ў прынцыпе. Але ў прапаганды, якая ўжо 30 год прадказвае распад еўразвязу, ёсць для сябе добрыя навіны. Яшчэ год-два і будзе канец. Они так уже начинают плакать по поводу того, что моются там по очереди, отключаются, что можно, экономят, уже привычки даже потребления там пищи и так далее, все меняют. Меняют. А вы не меняйте своей звычки. Ставьте лайк, напишите комментарий, дошлите посылку сябрам, каб разам мы супрацьстаялі фейкам и манипуляциям.